За мінулыя выхадныя ў вобласці зафіксавана 3 пажары, у выніку якіх агнём пашкоджана 2 пабудовы, а ў Камянцы выратаваны чалавек. Сігнал камянецкім выратавальнікам паступіў пра задымленне другога паверха трохпавярховага інтэрната па вуліцы Панфілаўцаў. Уже спустя 3 минуты работники МЧС прибыли на место. Было обнаружено задымление из окна 2-го этажа. Звеном газодомозащитной службы в горевшей комнате на полу была обнаружена женщина. С острым отравлением продуктами горения ее госпитализировали. Пожар был оперативно ликвидирован. В результате происшествия огнем поврежден матрас, закопчены стены и имущество в квартире. Эвакуация других жильцов общежития не проводилась. Причина происшествия устанавливается. У вёсцы Страдзіч Брэскага района на вуліцы Маладзёжнай таксама адбыўся пажар, пашкоджана гаспадарчая пабудова і маёмасць. Прычына ўзгарання высвятляецца. Разглядаецца версія маланкавага разраду. За мінулыя выхадныя на тэрыторыі Брэскай вобласці зафіксавана одно дарожна-транспартнае здарэнне, у выніку якога 2 чалавекі атрымалі траўмы. Паводле папярэдняй інфармацыі, 50гадовы жыхар аграгарадка Малоткавіч рухаўся па вуліцы Першамайская у Пінску, кіруючы аўтамабілем Nissan Премьера. При осуществлении маневра поворота налево на улицу Звездную водитель не предоставил преимущество движения движущемуся во встречном направлении на автомобиле марки Audi 38-летнему пинчанину. В результате происшествия водитель автомобиля Nissan, а также 48-летняя пассажирка Nissan, которая находилась на переднем пассажирском сиденье, были доставлены в медицинское учреждение. Водитель госпитализирован. По факту ДТП проводится проверка. У міліцыю звярнуўся 73гадовы брастаўчанін, які паведаміў, што некалькі дзён пражываў на дачы. Калі гаспадар вярнуўся дадому, ён убачыў беспарадак і прыкметы ўзлому уваходных дзвярэй. Мужчына не далічыўся залатых і сярэбраных упрыгожванняў, а таксама паляўнічага ружа. Агульная страта склала прыблізна 5000 беларускіх рублёў. В ходе проведения разыскных мероприятий в поле зрения сотрудников управления уголовного розыска попал неработающий 35-летний житель Новогрудка, который находился в Бресте у родственников. При задержании у последнего были обнаружены и изъяты похищенные драгоценности, а в последующем по месту его временного пребывания было обнаружено ружье. Падазраваны затрыманы, на дадзены момант следчымі дана прававая ацэнка яго дзеянням. За мінулыя выхадныя супрацоўнікі брэскай мытні выявілі 20 адміністрацыйных правапарушэнняў на мяжы. Так, напрыклад, на беларуска-украінскай мяжы ў пункце пропуску Хаціслаў спынена спроба перавозу буйной партыі лекавых сродкаў у грузавым цягніку. Сотрудники Брестской таможни обнаружили под полом кабины управления свыше 140 упаковок лекарственного препарата, в которых находилось почти 1500 ампул с инъекциями для уколов, предназначенными для лечения заболеваний позвоночника и суставов. По данному факту Брестской таможней начат административный процесс в отношении помощника машиниста поезда. Товар конфискованы до вынесения решения суда.